715 проследуйте, оранжерейная 117, квартира 75, потеря связи. Нарад бойцоў да выезду гатовы. На ўсё пра ўсё ў іх не больш за 7 хвілін. Задача заставіць злачынца на месцы або зловіць па гарачых слядах. По прибытию доклад дежурную часть. Вперед. Каб гамельчанам спалося спакойна, ахова заўсёды на пагатове. За гэта іх называюць яшчэ начнымі совамі. Праца арганізавана зменна, байцы службу нясуць кругласутачна. Задача двайная і рызыкоўная – абараніць грамадзян і забяспечыць захаванасць асабовага складу. Таму дзейнічаюць па інструкцыі. Гэта правілы, адпрацаваныя гадамі. Яны заўсёды прыносяць патрэбны вынік. А гэты цэнтр правпадрыхтоўкі адкрылі ў 2015-м. Тут ёсць усё, што трэба, каб падрыхтаваць супрацоўніка аховы. Шматфункцыянальныя трэнажоры і галоўныя заняткі па баявой падрыхтоўцы. Под контролем Департамента аховы Гомельской области сёння знаходзіцца больш за 33 тысячи аб'ектаў розных форм уласнасці. Напярэдадні святкавання 73-й гадавіны у Гомелі адбыліся прадсвяточныя ўрачыстасці. Лепшыя супрацоўнікі за сваю небяспечную і патрэбную службу атрымалі заслужаныя ўзнагароды. За 73 гады беларуская служба аховы моцна змянілася. Сёння тут выкарыстоўваюцца самыя перадавыя сродкі сістэмы кантролю і спынення злачынстваў. У склад ведомства ўваходзяць міліцэйскія, ваенізаваныя і вартавыя падраздзяленні. Такая комплексная работа дае цудоўны вынік. Між тым, начныя совы пашыраюць поле дзейнасці. Пад сваё крыло ўзялі і навучальныя установы, і грамадскі транспарт. Там, дзе ёсць ахова, заўсёды парадак. Вырашана, што ахоўных аб'ектаў у краіне будзе больш, прычым бяспека дзяцей у прыярытэце. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».